Все, амаль пачынаем уже. Так, я пакуль открою все укладки. Ну и буду распавядаць. Маю свой план, которым сёння... Ну все, пачынаем. Усім добрый дзень. Мяне завуць Михаил Волчак. Я аўтар кнігі «Сацыятэхніка. Пачаткі». І сёння буду распавядаць пра кнігу, таму што гэта моя першая кніга. Ось той праект, які я хацеў напісаць яшчэ ў далёкія 10-е гады, але тады быў заняты практыкай і з 20-го года меў больш часу. Таму сёння вось гэта ўсё распавяду, з чаго пачыналася. Уласна, можа быць, трохі пра што кніга, як яна пісалася, як чытаць кнігу. Можа быць, узгадаю якія-небудзь супольнасці, якія апісваю. Вось. Распавяду, што я думаю пра жанр, у якім напісана кніга. І зараз я зачыню браму, таму што жыве шмат псоў і можа быць фон. Хвілінку. Яшчэ ў дадатак збіраецца навальніца. Ну, вось гэта кніга, уласна, практычна сацыятэхніка, да, яна выглядае так у папяровым выглядзе. Яна ёсць таксама ў электронным выглядзе, і, вядома, яе можна набыць. Ось, яе можна набыць на Book2Buy, там ёсць спасылкі ўсе. Буду вельмі ўдзячны. Ну і паехалі. Да, кніга, насамрэч, гэта уласны праект, які не належыць да нейкага выдаўніцтва. Вось, таму набыццё кожнай кнігі будзе, ў прынцыпе, як бы падтрымліваць маю творчасць. Таму што я цалкам адказны за гэты праект і за друк. Ну, але вось, ёсць друк, ёсць электронная версія. Усім, хто замовіў да, назовем так, мая, я ўжо выслаў і папяровую версію, і электронную. Гэта адбылося ў чацверг, таму, калі хтосьці замаўляў, але электронную не атрымаў, паглядзіце, можа быць, у спаме, а можа быць, гэта будзе... Я перадашлю спасылку, да, і вы сможаце яе спампаваць і чытаць. Вот чытаць прыйдзецца 600 сторонок. Ну, не только прыйдзецца, гэта, я думаю, што будзе ў радасць. Вось, бачыце, 606, там 606, ну і гэтак далей, да. Вось, там, ну, 610 максімум. Да, магчыма, гэта кніга не кішэнная, бачыце, яна вялікая, цяжкая, і кілаграм 250 грамм вага гэтых ведаў. І як мне распавядала Наста Тахан, карэктарка, вы можете тут прачытаць, хто ўдзельнічаў у стварэнні папяровай версіі вёрстцы. Я таксама распавяду. Вось, што тут Наста мовіла, што тут маем колькі? 1 200 000 сімвалаў. Вось, гэта таксама такая, ну, кавал працы. Вось, калі гэта ўсё пачалося, да, практычна я пачаў рэалізоўваць гэту кнігу у 2021 годзе, дзесьці вясной, і гэта адбывалася з атэкставання лекцый, відэалекцый, якія зрабіў таксама у пачатку 21 года, магчыма, к самым канцу 20-х, але я ўжо не памятаю дакладна. Вось, і гэтыя лекцыі былі накіраваны на, умоўна кажучы, тыя пачаткі, сацыятэхніка пачаткі, да, на тыя пачаткі, значыць, супольнасцяў, якія, на мой погляд, выкрышталізоўваліся ў дварах, і яны сталі бачны, да? Але, вядома, канец 20-го, пачатак 21-го года, гэта ўжо як бы згасанне гэтага руху, аднак каласальная энергія, якая была перададзена, вось, я вырашыў гэтыя лекцыі запісаць, вось, і атрымалася там каля
29 лекцый, 29 розных тэмаў. Вы можете іх пабачыць на вось гэтым YouTube-канале, на якім вы зараз паглядаеце, там ва ўкладках плейлісты, паглядзіце лекцыі, там частка 1, частка 2, частка 3. І гэта быў такі правобраз кнігі, і ў гэтым правобразе кнігі, значыць, гэтых 29 тэмпаў стала, да, пачынаючы, што такое супольнасць, як яна ўзнікае, якія там працэсы адбываюцца, як гэтыя працэсы пераадольваюцца. Я нават некаторыя прыклады прыводзіў там. Вядома, адбываўся моцны ўплыў 2020 года на гэта, менавіта на прыклады, але не, там насамрэч ёсць шмат іншых прыкладаў у тых відэо. Таму, калі вы, напрыклад, не любіце чытаць, можете паглядзець тыя лекцыі, і калі вас гэта зачэпіць, то ісці далей. Але адразу паўтаруся, што ў лекцыях толькі невялікі адсотак, можа быць 5% таго, што ў кнізе. Умоўна кажучы, самы такой, назовем, піч, да, таму што лекцыі ў суме гэтых каля 30 лекцый займае там 2,5 гадзіны. Гэта не шмат, да, у сэнсе прагляду, як такое доўгае кіно, вось, але канцэнтраванае кіно. Вось, і 21 года я ездзіў на месяц в Украіну, там трохі адпачывалі мы з жонкай, і я вось пачаў пісаць, да, атэкстоўваць гэта ўсё. Гэта шло не хутка, гэта тэкставанне, таму што у той час таксама я пераязджаў з Мінска жыць у вёску, і таму мы як бы жылі часткова ў Мінску, пасля пераязджалі ў вёску, было шмат справаў, а у вёсцы адначасова адбываўся рамонт дома, да, гэта стары дом дзядулі, у які мы хацелі заселіцца ў той момант, там было шмат рамонту, таму пісаць, вось, умоўна кажучы, у 21 годзе гэта было толькі вясна, і, можа быць, нейкія абрыўкі там нейкіх месяцаў, назовем так, конец года, может, 21-го. Вось. Бо, 21 год гэта было такое напружана, да, усюды, все напружваліся. Вось. У 22-м годзе прыблізна пісанне таксама было не такім актыўным, таму што рамонт працягваўся доміка, ўжо мы туды заселіліся, і гэта плюс, і таму я мог трошкі больш пісаць, але, вядома, не так шмат. Да. Гэта могло быць там некалькі старонак на тыдзень, і ўсё. Ось. І больш часу сіл не было. Ну і пасля ў канцы 22 года, гэта з кастрычніка, можна сказаць, зноў спынілася пісанне кнігі, таму што мы былі арыштаваны ось з жонкай, і пасля энергія, узнаўляць энергію пасля гэтых арыштаў было вельмі непроста. Плюс гэта быў не толькі арышт, але яшчэ гэта быў пераезд у сувязі з магчымымі, працягам магчымых там рэпрэсій. Да? Вось, і таму ў 23-м годзе я паскорыўся ў напісанні кнігі, вось, аб'явіў курс практычна сацыятэхніка, у якім удзельнічала 4 студэнта. Вось, і я меркаваў, што напішу вось на працягу лета, восені кнігу і пачну выдаваць там у 24-м, але так жыццё свой расклад унесла в гэта ўсё. Таму я займаўся курсам асноўным, камунікаваў з людзьмі, якія былі ў курсе, гэта было мне вельмі цікава. Вядома, штосьці дадавалася ў маёй галаве да гэтага пазла кнігі. Вось. Ну і кніга абрастала гэтыя тэмы 29, якія былі пасеяны вось на пачатку 21 года, у восень 23-го яны вельмі актыўна раслі, таму што я паралельна камунікаваў з людзьмі, і гэта мне дапамагала, да, дапамагала ўспрымаць новыя веды і неяк больш спакойна глядзець на тое, што было, да, таму што трохі была магчымасць адпачываць і гэта ўсё афармляць, да, тэкстам. Паралельна я шукаў карэктара, вось, ну і, вядома, думаў, як гэта ўсё сабраць грошы на гэта ўсё, да, ці зарабіць грошы. Але, вядома, я быў толькі першы год у Польшы, і тут стаяла пытанне, хутчэй, як зарабіць на тое, каб там набыць такія базовыя рэчы, да, як прадукты, вопратка, там, і аплаціць рахункі іншыя. Вось, і гэта таксама затрымлівала напісанне кнігі. Але сітуацыя ў 24-м годзе патрохі пачынала мяняцца. Я больш разумеў, як працуе польскае грамадства, і таксама атрымаў, нейкую больш было
праца мне дазваляла больш свабодна сябе адчуваць і пісаць. Вось, калі працы не было, я браўся і пісаў. Таму гэта было так сумяшчэнне працы, пісання, домашніх абавязкаў, адаптацыі да польскага грамадства, усё такое вось как бы каша, да? Ну, яно паціху набывала свае тэмы. Вось я пісаў непаслядоўна, гэта значыць не тэма 1, 2, 3, 4, пісалася ўсё як бы ў залежнасці ад сазрывання тэмы ў галаве і афармлення. Ну, вось. Тады у 24-м годзе у мяне была магчымасць запісаць таксама лекцыі, і з'явілася яшчэ летам 24-го года з'явілася яшчэ 10 новых тэмаў, якія так наўпрост у кнізе не трапілі, як вось такі асобныя тэмы, але яны размеркаваліся ў іншых розных тэмах, як секцыі, да, ось кнігі. Таму кнізе вы таксама, калі вы праглядзіце там з 31 па 40 лекцыі ці з 30 па 40, вы сможаце таксама больш зразумець, да, у кнізе гэта ўсё будзе. Так. Ну, далей, у 24-м годзе шло актыўнае пісанне, а у канцы 24-го года падвучылася карэктарка ўжо, да, бо я ўжо завяршаў усе часткі, вось, дзесьці весной 25-го года цалкам ужо працавала з тэкстам карэктарка з весны, вось, і восенню 25-го года былі гатовы тэксты, у тым ліку прачытаны і вычытаны, напісаны і вычытаны, і за гэта ўзялася вось так званы верстальшчыца, да, верстальшчыца, гэта Ганна Гайер, вось, і гэта ўсё пачалося ўжо пераходзіць у фінальную фазу, паралельна былі здадзены ўсе дыяграмы, у кнізе вы іх знойдзеце каля 80, і таксама былі вось яшчэ ў 25-м годзе, там восенню актыўна все выявы дададзены. З выявамі была доўгая гісторыя, таму што нас шмат тэхнікі забралі, а ў інтэрнэце тыя сайты, дзе мы мелі фота, не ўсе засталіся жывы, і тым ліку ў архівах, і таму мы фота шукалі, як кажуць, з міру паніцы. Але знайшлі, у кнізе таксама ёсць каля 80 фотак. Яны шмат чым унікальныя, шмат хто можа себя там знайсці, хто удзельнічаў у супольнасцях, якія я ведаю. Вось, якія ведаю, вы можете праглядзець у кнізе. Тут на пачатку кнігі ёсць такі спіс, значыць, спіс скаротаў супольнасцяў. Там можна праглядзець, якія суполкі захоплены апісаннем. Вось. Гэта што датычна гісторыі. Ну і вось на пачатку, значыць, вясны верстальшчыца сказала, што ёсць у нас ужо гатовы прадукт амаль. Я актыўна пачаў шукаць друк. Друк знайшоў сярод польскіх кампаній. На шчасце, выбар быў вялікі. Заставалася толькі як бы знайсці ў межах бюджэту. Вось. То, што таксама ў мяне атрымалася. І кніга была здана ў друк. Вось. Я атрымаў 2 варыянта, выбраў тое, што мне падабаецца, і зрабілі наклад. Наклад, паўтараю, абмежаваны, усяго 100 асобнікаў, і таму, хто сумняецца, паспрабуйце доўга не думаць, да, вельмі доўга. Канешне, думайце, да, але кніга перавыдаваць у паперы, магчыма, буду не хутка, але паглядзім. Вось, ёсць цікавасць з боку палякаў, таму, магчыма, з'явіцца таксама польская версія. Паглядзім, калі, правда, таму што перакладаць насамрэч вялікі аб'ём, і я хачу, каб перакладаўся чалавекам кніга. Вось, таму гэтая польская версія можа з'явіцца, не ведаю. Можа праз год, можа праз 2. Я не спяшаюся, таму што гэта буду рабіць спакойна, у магчымым выкарыстоўваючым даступны мне рэсурс. Вядома, калі зацікавіцца польскае выдаўніцтва, я заключу нейкую дамову і, спадзяюся, зробяць там ці пераклад астатніх частак. Ну і гэта ўсё друк. Ось, друк таксама. Буду вельмі рады. Ну, англійская гэта ўжо далёкія мары, але, магчыма, гэта таксама будзе там цікава. Ось, было некалькі пытанняў наконт англійскай версіі. Так, гэта што тычыцца гісторыі кнігі, да? Ну, як бачыце, гісторыя была пакручастая, яна
пераплеталася з лёсам маім гэтыя 5 год, і гэты лёс не быў такі роўны, да, вось ён не быў, што я сажуся кожны дзень там да абеда і пасля абеда пішу па некалькі старонак там у гадзіну ці ў дзень, да, і праз колькі там за год маю гэту кнігу, а там пасля за 2 месяцы і верстаць і год. Не, гэта было не так, кніга насамрэч атрымалася насычаная такая ў плане тэкстаў, да, некаторыя тэксты маглі пачаць пісацца ў 21 годзе, некаторыя ў 23-м, а большасць у 24-м годзе, да, таму вось гэта можна лічыць, што 3 гады было менавіта было менавіта звязана з пісаннем, так ці інакш. Што далей? Далей у нас ёсць як чытаць гэту кнігу, да? Ось, вядома, там удзячнасці вы гэта все ўбачыце, як чытаць кнігу, да? Я апісваю рамкі метады, якія выкарыстоўваю ў кнізе. Вось, гэта важна зразумець, таму што гэта кніга як бы і гісторыя мяне, і мае назіранні, і гэта нейкія глобальныя натхненні праз аўтараў, якіх я так ці іначай мяне матывавалі удзельнічаючы ў супольнасцях уже як бы і вывучаць гэту супольнасць. Гэта не было такім слепым рабеннем дзеля рабення, гэта было у тым ліку разуменне, што гэта супольнасць гэта такі як бы арганізм, да, які перажывае фазы як кожнае жыццё, якое з'яўляецца на планеце. Вось. Падчас кнігі таксама вы можаце вось гэты слоўнік, да, я стварыў насамрэч слоўнік, мне было важна, каб супольнасць мыслілася, а для таго, каб мысліць супольнасць, неабходна ведаць словы, якімі ты будзеш мысліць супольнасць. Таму падчас вось стварэння кнігі, нават раней, наколькі я разумею, я пачаў ствараць слоўнік, і гэты слоўнік ахоплівае такія асноўныя фундаментальныя з'явы, на якія мне важна было звярнуць увагу. Я даваў сам дэфініцыі, да, таму гэтай дэфініцыі у іншых аўтараў ці ў іншых нейкіх энцыклапедыях вы можаце знайсці іншыя. Мне важна было задаць словы, якімі можна апісаць гэтыя такія мікрагрупы, грамадскія вось гэтай пачаткі, да, якія ўзнікаюць спантанна, і часта мы гэта ўспрымаем нібыта належнае, але належнага такога нічога няма. Усё, што мы бачым, гэта ствараецца людзьмі, да, магчыма, часам свядома, часам несвядома. Вось таму слоўнік вельмі раю яго карыстаць пры чытанні кнігі. Магчыма, нават на самым пачатку, да, перад тым, як вы пачнеце чытаць, звярніцеся да слоўніка, і ён дапаможа разумець той спосаб мыслення, да, які я маю. Вось. Гэта што тычыцца, як чытаць кнігу, мы ідзем у гэтай частцы, так? Вось. Далей ідзе назвы супольнасцяў скароты, пра якія я ўжо казаў, да, супольнасці, каля 40 супольнасцяў я разглядзеў, некаторыя глыбей, некаторыя менш. Вось падчас стварэння кнігі было больш за 20 з нейшым інтэрв'ю. Гэта таксама была праверка тых ведаў і тых дапушчэнняў, якія былі напісаны ці мелі напісацца. Вядома, магчыма, я шукаў тое, што я веру, да, вось гэта метад, дарэчы. Калі вы хочаце пачуць, што гэта кніга аб'ектыўная ці нейкае акадэмічнае даследаванне, не, гэта кніга вельмі суб'ектыўная, гэта кніга майго бачання свету, гэта кніга майго апісання досведу, і гэта кніга, як бы я хацеў, каб супольнасці ў тым ліку ствараліся і існавалі. Вядома, штосьці можна адпусціць, але штосьці можна і ствараць, да, ствараць такой мэтанакіраванай дзейнасці чалавека. Да. Таму вось гэта слова тэхніка прысутнічае, да, яно такое вельмі, назовем, тэхнакратычнае. Але насамрэч кніга пра жывыя арганізмы, ось, якія неяк рэагуюць, і мы мусім гэта зразумець. Структура кнігі, да, кніга падзелена на 3 такіх вялікіх раздзела, часткі. Вось, кожная частка ўтрымлівае, назовем так, па 10 тэмаў, толькі трэцяя частка ўтрымлівае 8 тэмаў. Вось. 9 тэмаў, пардон. Вось, 9 тэмаў. І што гэта значыць? Да? Што гэтыя часткі маюць пэўную логіку,
Магчыма, калі будзе нейкае перавыданне, я буду перавыдаваць часткамі, таму што яны маюць пэўную як бы такую канцэнтраванасць і цэласнасць гэтыя часткі. Яно атрымалася насамрэч не спланавана. Можа быць, на самым пачатку, калі я ствараў яшчэ гэтыя лекцыі, было штосьці спланавана, але не так, назовем так, не так вось як бы магло быць, што я спачатку ствару структуру кнігі і пасля вось там гэтыя тэмы, да, якія ўзнікаюць, там прадумваў вельмі дэтальна перад напісаннем. Не, структура кожнай тэмы, іх 29, паўтарусь, яна прыходзіла, значыць, назовем так, у працэсе напісання часта. Вось такая гісторыя. Таму раю чытаць паслядоўна, і гэта будзе раскрываць гэтыя этапы, да? Мы ідзем часам штосьці дэфінюю, далей мы пагружаемся ў нейкія прыклады, пасля выходзім з прыкладаў, спрабуем зразумець, ці ёсць агульныя ў гэтых прыкладах, так? Ну і далей пераходзім да нейкіх візуалізацый, вось як я казаў, гэтыя дыяграмы, якія ў кнізе, і дапамогуць так трохі гэта злапаць, да? Вось гэтыя рэчы. І, значыць, тэмы. Тэмы, гэтых 29 тэм, яны апісваюць вось гэту, назовем так, то самае вось гэта, як жывы арганізм развіваецца, да? Тэмы гэта не сакрэт, яны ёсць на сайце book.talash.by. Напрыклад, якую супольнасць мы ствараем, да? Чаму Джо і Джой не думаюць пра ролі, як далучаюцца новы ўдзельнік, навошта ведаць межы супольнасці, як уплываюць культура каштоўнасці, ідэал на пабудову, што рабіць з лішнімі, ідэальны памер, прызначаюцца кіраўнікі выканаўцы, як прымаюцца рашэнні нефармальных калектыў, навошта арыентавацца ў этапах развіцця супольнасці. Умоўна кажучы, вось я прачытаў першую частку, да, вось трэці, напрыклад, імунітэт супольнасці, этап спеласці, як вырашаць канфлікты, да, давер і аўтарытэт на розных жыццёвых этапах, веды супольнасці, навігацыя супольнасці, да. Вось гэта ўсе тэмы, яны паўставалі яшчэ на ўзроўні відэа, так, которые вось гэты відэалекцыі, якія ствараў, але у часе там дадавалася столькі рознага новага, ну, калі пішаш, падымаюцца такія пласты ў памяці, і гэты адзін пласт падымае другі, трэці, такім чынам тэмы ў сярэднім гэта 15-20 сторонак, вось і гэтых 600 сторонак, да, пра якія мы гутарылі. Вось, у кожнай тэме ёсць секцыі часам маюць нейкую логіку, часам больш так могуць апісваць адну з'яву з розных бакоў, уласцівасці з'явы і так далей. Таму секцыі гэта, можна так сказаць, групаванне інфармацыі, ведаў, якія маюць нейкую таксама завершанасць. Да? Тэма гэта глобальна штосьці, там будуць пра розныя бакі, а секцыя гэта нейкі адзін бок, адна дэфініцыя, да? Напрыклад, там самавызначэнне і так далей. Далей будзем з гэтымі такімі міжрэчамі, да, якія я ўстаўляў сюды, гэта дыгрэсіі. Часам дыгрэсіі вельмі блізкія да назвы тэмы, але таксама іх раю не прапускаць, яны будуць прыносіць, значыць, задавальненне. Яшчэ што вас парадуе і так, ну, пазабавіць, да, у кнізе, гэта перад кожнай тэмай я рабіў такі ось урэзка, даведаешся ў гэтай тэме, так, бачыце, да, і шмат пунктаў. Я раю так, прачытаць гэта, але не шукаць гэта паслядоўна. Гэта такі пазл, які можна разгадаць цалкам, калі вы прачытаеце уважліва тэму, і вы будзеце лапаць на нейкіх частках вось тэкста то, што раскрываецца ў даведаешся ў гэтай тэме. Часам гэта можа быць алегарычна, часам гэта можа быць наўпрост. Гэта даведаешся ў гэтай тэме дадавалася пад настрой. Калі меў нейкі там свой, назовем так, іранічны настрой, мог дадаваць выразы фігуратыўныя, да? А калі меў такі больш практычны настрой, дадаваў вельмі практычныя выразы. Воблака тегаў, магчыма, гэта будучы індекс. Да? Я хацеў бы стварыць індекс, але ў мяне не хапіла сіл, да, каб гэта все індексаваць. Гэта вялікая праца. Магчыма, з дапамогай аўтаматызацыі можна гэта будзе зрабіць. Аднак пакуль чытаеце тэгі, таксама можа распавесці пра мае акцэнты, да, на што я акцэнтаваў падчас гэтага, значыць, падчас напісання. Наконт ілюстрацыі. Вот можна ўбачыць, якія ілюстрацыі, яны паказваюць пэўныя з'явы, кірунак з'яваў, дынамікі з'яваў, вось можна ўбачыць, да,
Вось гэта, напрыклад, моя фундаментальная схема, значыць, гэта жыццёвага цыклу супольнасці. Вось гэта схема можа быць па сутнасці узбагачана іншымі дынамікамі, вось, і гэтак далей, гэтак далей. Да, розныя фота, вось фота абсалютна розныя, галоўнае пагружацца вось у гэта напісанае, да, таму што напісанае часта дапаўняе тое, што ідзе ў тэме, да. Я праз выяву спрабую паказаць, што вось гэты момант ён выглядае нібыта звычайна, нібыта проста тут людзі штосьці робяць, але ён паказвае нейкую частку жыцця супольнасці. Таму выявы гэта не проста карцінкі, так прыгожыя і часам з тымі тварамі, якіх вы можете пазнаць, але таксама і што? І гэтае раскрыццё тэмы праз візуалізацыю. Вядома, магчыма было больш дадаць, я бы дадаў больш. Вось, да, бо ёсць і такія выявы, да, цікава, да, што ж гэта выявы раскрые, да, ў кнізе. Вось, да, вядома, выява і супольнасць гэта даволі складаная рэч, таму што дзеянне супольнасці гэта такі комплексная з'ява, а транслятор можа не выглядаць вось як там рэклама нейка, да, якую можна паказаць адным вобразам, да. Таму, напрыклад, вот мы можам убачыць, тут людзі сядзяць, пра штосьці размаўляюць у нейкім гаражы, да, ось. І гэта часам максімум, што можна было як зафіксаваць супольнасць. Ці вось, напрыклад, што-то робяць, да. Таксама фіксацыя дзеяння, ну гэта не проста было, і гэта з фоткі насамрэч вялікую працу. Вось, і працу з фоткамі прарабіла моя жонка, вось Святлана Войчак. Вось мы, значыць, і намалявала вокладку, да, вось гэта яе вокладка. Вось і па сутнасці гэта вось чацвёрты чалавек, які удзельнічаў у стварэнні кнігі як такой, да. Шмат фотак, таксама у тым ліку тэкстоўка некаторых відэо, якіх я рабіў, мне дапамогла жонка. Гэта вельмі, ну, наогул, маральная дапамога, і кнігу я прысвяціў менавіта ёй. Вы можете гэта ўбачыць на першай старонцы кнігі. Такое гісторыя. Што датычыцца аб'ёма, да, вось калі мы глядзім, напрыклад, на супольнасці, я здэфіняваў супольнасць, а пасля пагрузіўся ў іх класіфікацыю. І чаму гэта рабіў? Не таму, што я хачу вельмі так вось паказаць, што трэба штосьці закласіфікаваць. Мне было важна выдзеліць супольнасць з слова такога шырока ўжыванага і часта ўжыванага ўсюды у нешта больш дакладнае, да, слова, якое нешта значыць. Таму што калі слова можна ўжыць усюды, яны перастае нешта значыць. І моя задача было паказаць, што супольнасць не ўсё значыць. У супольнасці ёсць межы, да, у супольнасці ёсць нейкія, назовем так, нейкі сэнс існавання. Вось. І гэта важна паказаць, таму што іначай гэта слова можа перацікаць у розныя дамены чалавечага вось гэтага жыцця і выкарыстоўвацца па-рознаму і не разумець, а што такое ўрэшце супольнасць, да? Гэта што? Гэта часта, напрыклад, зараз такая модная рэч, гэта стварыць супольнасць вакол нейкага брэнда ці прадукту. Ці гэта будзе супольнасцю? Да, я паставіў пад сумнеў, гэта не будзе супольнасцю, да? Ці будзе супольнасцю, напрыклад, нейкія прыхільнікі музычнага гурта, да? Гэта таксама варта памысліць, да? І ці будзе адпавядаць гэта ўласцівасцям супольнасці. Вось такія пытанні. Ці, напрыклад, вось гэта карыстальнікі нейкай праграмы, да, вось часта ў IT-дамене там стварыць супольнасць вакол нейкай аплікацыі. Ці будзе гэта супольнасць насамрэч ці не, да? І я гэта адмежаваў. Умоўна кажучы, я аддзеліў, вось падзяліў свет на тое, што супольнасці і тое, што не супольнасці. І гэта насамрэч праца, якая мусіла быць зроблена, таму што інакш гэта слово становіцца такім спекулятыўным. Мне важна было вывесці гэта з такой як бы спекуляцыі, паказаць, вось я будаваў супольнасці, я будаваў такога роду супольнасці, і я яшчэ ведаю вось гэты набор. І, магчыма, мой сусвет абмежаваны, я не бачу як бы таго багатства свету цалкам, які існуе, але гэты свет, который я перажыў на працягу 20 год, да, а гэта, ў прынцыпе, кніга пра мои 20 год, да, жыцця, можа мне даць нейкае права, да, вось гэта паказаць, апісаць і паказаць, дзе ёсць у гэтай з'яве канец, пачатак, да, дзе заканчваецца супольнасць і пачынаецца іншая форма арганізацыі людзей, да.
потому что людзі могуць арганізоўвацца праз розныя формы, і супольнасць толькі адна з гэтых формаў. І нельга сказаць, што толькі яна і ўсюды. Вядома, я скажу, што супольнасці ўсюды, і я змагу гэта я магу знаходзіць, дзе гэта супольнасці, у якой яны фазе, дзе яны пачынаюцца, дзе яны знікаюць, да? Таму што супольнасць, як любы жывы арганізм, мае вось гэты сваі такія, назовем, максімы, да? У якіх развівае сваё жыццё, да? Раскрываецца як жыццё напрост. Вось. Вядома, я ёсць прадуктам свайго часу, але часу вельмі цікавага, да? Часу, калі штосьці скончылася і штосьці нібыта пачалося, да? А потым яшчэ нешта скончылася, да? Вось гэтае паміж быццё, паміж імперыямі, да? Вось гэта мая актыўнасць, яна працякала паміж часам, паміж імперыямі, і гэта дазволіла мне эксперыментаваць з формамі арганізацыі сябе і тых людзей, якіх вакол, да? І спрабаваць, ці гэта ёсць дзейнае, ці толькі ў мяне такое дзейнае, да? Я таксама глядзеў на тое, што побач адбывалася, і дапускаў, гэта так ці не так. Вядома, псіхалагічна я шукаў штосьці падобнае, таму што калі ствараеш нейкую арганізацыю людзей, у сэнсе групу людзей, калектыў людзей, тады узнікае пытанне, ці гэта мая нейкая праекцыя маіх жаданняў, ці гэта я паўтараю, што людзі і так рабілі да мяне мільёны разоў. Вось гэта для мяне было выклікам, да, такім. Вось, і магчыма тады, і гэта, як я казаў, яшчэ ў тыя 10-е гады, я пачаў рэфлексаваць, да, і ствараць вось такія ідэнтычнасці, як сацыяльны гік спачатку ўзнік, вось, а пасля я вырашыў ўсё ж такі спыніцца на слове сацыятэхніка, на вось гэты сацыятэхнік, таму што, магчыма, гэта будзе адпавядаць таму, як людзі уяўляюць творчасць, да, сацыяльную творчасць. Да. Можна сацыяльны творца сказаць, але гэта мы ўсе ў пэўным сэнсе з'яўляемся сацыяльнымі творцамі, да, калі жывем у грамадстве, але не кожная сацыяльная творчасць з'яўляецца супольнасцю. Вось. Ну і гэта таксама важна неяк рэфлекснуць было. Такое. Магу прачытаць верш спачатку гэтай кнігі, да, які я, значыць, што зрабіў. Я напісаў яго, да, і у гэтым вершы насамрэч вельмі шмат сэнсу з кнігі, раскрываецца, паехалі, верш, да. У свеце, дзе ўсяго ёсць дастаткова, сустрэлася яна значэннем слова. Не адзінота слова было, пошук, аднак шукаць прыйшлося доўга і самотна. І недзе запаліўся той агонь, жаданы ідэал. У тым, што іншыя лічылі важным для сябе, ўзнікла шчасце, дакранулася, маркотна стала ёй, у тым моры не заўважыла яны людзей. Яны жылі, спявалі, нараджалі, дамы сабе забудавалі. Ужо іх сады вясной пачыналі ў кветках быць. Яна не зразумела, што ўсіх навокал прымушае жыць. Усё часцей яе дарога сустракала калектывы, як полымя з'яўляліся, гарэлі і знікалі наратывы. Іх попелам пасля палеткі вецер пакрываў. Чамусьці новыя прыходзілі нанова, як першыя старэлі і знікалі да паловы. І хтосьці зноў гісторыі арэлі калыхаў, пасля кахаў. У гэтым коле пошук новае жыццё знаходзіў, сэнсы. Яна спынілася, здзіўлялася, што рабіць на гэтым шляху. Таксама закахалася ў жыццё, ў руху змены. І гэты пошук яна робіць зараз не адна. Апантаныя разам яны ідуць па нечым нерэальным. Хацелі паляцець, ужо ляцяць, міонам атамаў, людзей. Знайшлі прычыну. Хіба яны яшчэ далёка, але крошаць разам. Крок па кроку. Яны шукаюць шчасце, не адразу. Яна, я, ты. Зьму вецер зноў. І нават болей мы ўжо няма. А штосьці ўсё ж тут было недарма. Так, нерэальная спакуса мара. Вау. Да. Часам я пісаў вершы ў далёкіх яшчэ 2000-х, і я вырашыў усё ж такі гэту кнігу пачаць верша, таму што гэта вершы даюць магчымасць алегорый, якія ў тэксце не так проста впісваць, да, гэтыя алегорыі і даваць дынаміку. Вось, ну вось гэты верш, мне падаецца, раскрывае шмат чаго вы даведаецеся ў гэтай кнізе. Там можете да яго часам звяртацца, ён нават даволі добра можа вывучыцца на памяць. Вось, я, канешне, яго не памятаю на памяць, але паціху, калі яшчэ прачытаю некалькі разоў, змагу ўжо цытаваць, да. Вось, ён апошні напісаўся ў 25-м годзе перад здачай на вышытку цалкам. Да, і гэты верш дадаўся ў самым канцы.
Што далей пра кнігу яшчэ могу распавесці? Кніга можа быць даволі практычнай, калі пачаць з ёй як бы працаваць рэтраспектыўна. Вы будавалі шмат супольнасцяў, напрыклад, ці удзельнічалі ў нейкіх супольнасцях, і можаце перажывалі, да, гэты ўдзел. Перажывалі, гэта значыць, хацелі, каб той калектыў, у якім вы удзельнічалі, квітнеў, развіваўся, дасягаў, магчыма, нейкіх мэтаў, ці проста развіваў свой сэнс існавання, да? Хоць, напрыклад, супольнасці агульнай практыкі, да, іх сэнс існавання практыкаваць, да? Гэта практыка можа ісці бясконца, бо мэта ілюзорная, да, вось у гэтым. Таму паглядзіце, да, прааналізуйце, у якіх калектывах вы удзельнічалі. Можа быць, гэта нават праца ці нейкія больш там інстытуцыі фармальныя, але гэта даст вам магчымасць такога ўваходу ў калектывы. Да? Пасля вы пачнеце аддзяляць, дзе ёсць супольнасці, дзе ёсць просты нейкі фармальны калектыў ці там арганізацыя людзей. І чытаючы гэту кнігу, будзе вам даволі лёгка як бы дапасоўваць штосьці. Часам вялікімі кавалкамі, часам малымі кавалкамі, а часам, магчыма, цэлым наратывам, да, які я прапаную ў кнізе. Я не прымушаю як бы гэты наратыў цалкам успрымаць, але вось гэтыя шаблоны, якія будуць бачныя ў кнізе, спрабуйце іх як бы рэфлексаваць. Ці было мне так, ці не было мне так. І вы, як такі чытач, які, магчыма, мяне ніколі не бачыў, ось, і не, ну, можа быць, убачыце, але у вас ёсць магчымасць гэтыя шаблоны стэставаць. І моя вялікая надзея, што сярод чытача знойдзецца таксама чалавек, які гэтыя шаблоны пачне як бы правяраць, фальсіфікаваць. Ці магчыма яго фальсіфікаваць, ці гэты шаблон мае нейкую паўтараемасць і чаму ён мае паўтараемасць. І з гэтага можа пачацца цікавая гісторыя, да? Таму што як толькі моя веда практычная будзе мець магчымасць фальсіфікацыі, тады яна зможа прэтэндаваць на нейкі пачатак навукі. Да? Таму я называю, што сацыятэхніка пачаткі. Да? Бо пакуль ты ведаеш, што я тут напісаў, ніхто не фальсіфікаваў. І калі іх не фальсіфікуюць, значыць, гэта веда будзе, у прынцыпе, як бы абсалютнай, да? Але няма абсалютных ведаў. Да? Вось, і ў гэтым важна чытач табе менавіта, да, прайсці праз гэтыя шаблоны, штосьці праверыць, штосьці справдзіць, штосьці адкінуць, штосьці прыняць. І, канешне же, я буду вельмі рады, калі гэта будзе бачна ў нейкіх творах далей, да? Калі ты захочаш распавесці пра свой досвед, і наколькі гэты досвед адпавядаў таму, што апісана ў кнізе, гэта цудоўна. Для мяне гэта будзе найлепшае, што можа адбыцца з аўтарам. Да? Ось, ну, менавіта рэфлексія веды праз практыку. Да? Тое, што у мяне было ў практыцы, я зараз бачу напісана. Да? І гэта значыць, у нас будзе агульная практыка. Да? І гэту агульную практыку можна далей развіваць, да? Даследаваць. Вось. У сацыятэхнікі пачатку ёсць яшчэ вельмі цікавы момант. Я раскрываю там ролю сацыятэхніка. Ось, гэта роля сацыятэхніка заключаецца, зараз я пагляджу, так, пакуль пытання няма, но я распавядаю. Так, ідзем далей. Значыць, роля сацыятэхніка, ось, распавяду пра ролю сацыятэхніка. Гэта ўжо нейкі чалавек, які бярэ на сябе суму нейкіх, назовем так, функцый, так? І гэтыя функцыі трохі асаблівыя. Яны не падобны на такі класічны, як там, не ведаю, арганізатар, да, ці камунікатар, да, там у супольнасці. Ось. І сацыятэхнік гэта дадатковая роля, гэта не асноўная роля, якая дае магчымасць навігацыі. Вядома, яна можа называцца як заўгодна, вы можете пераназваць па-свойму, але гэта роля таго, хто адмыслова разумее, што ён ці яна знаходзіцца ў супольнасці, і гэта такі арганізм, які мае нейкія дынамікі і хоча спазнаць это. І я таксама ў 17-й тэме, гэта моя, дарэчы, адна з такіх тэмаў, якую я доўга перажываў і спрабаваў зразумець, ці важна яе ўключыць у гэту кнігу. Вось гэта называецца месца сацыятэхніка ў супольнасці. Да? Месца гэтай ролі
чалавека, які абраў гэту ролю у калектыве, да, як чалавек можа рабіць навігацыю, што у гэтай навігацыі адбываецца. І магчыма, калі ты чытач сябе вызначыш як сацыятэхнік, так, самавызначыш, дарэчы, гэта вельмі папулярнае слова ў маёй кнізе, ты зможаш хутчэй набраць веды пра функцыі і метады, якімі можна даследаваць, да, супольнасць. Таму гэта кніга вось для таго чытача, які хоча не проста прачытаць, даведацца гэтай супольнасці, але ў тым ліку набраць вось гэтых практычных метадаў, кірункаў, якімі можна навігаваць супольнасць. Гэта значыць перажываць яе ў кожным моманце і часам нават уплываць на яе развіццё, наколькі гэта магчыма. Таму што, як і кажу, што супольнасць як жывы арганізм, яна вельмі слаба паддаецца насамрэч нейкаму 326 старонка. Супольнасць вельмі слаба паддаецца нейкаму такому навучанню, дрэсіроўцы ці такому тэхнакратычнаму ідэалу, да, які можа ўзнікнуць у галаве. Таму будьце гатовы, што фарміруецца ў галаве аднаго чалавека, не ёсць супольнасці, да, і гэта, дарэчы, таксама гэтую ідэю пра пачатак фізічны, пачатак інтэлектуальнай супольнасці я разглядаю, прычым у розных частках кнігі гэта ідэя развіваецца, да, дзе ці можа быць супольнасць часткай думкі аднаго, да? Вось. Вядома, я зараз вам не распавяду, адпор, да, прачытайце, паспрабуйце гэта рэфлексаваць. Вернемся да гэтай тэмы сацыятэхніка ў суполцы, да? Таму што гэта роля чынная, і гэта роля інсайдера, да? Умоўна кажучы, сацыятэхнік не можа быць аутсайдерам. Вось гэта, дарэчы, да, хто такі інсайдер, хто такі аутсайдер. Інсайдер – гэта хто з'яўляецца інтэгральнай часткі нейкага ўтварэння, да? А аутсайдер – той, хто назірае за гэтым утварэннем, як за аб'ектам. Да? Вось супольнасць – гэта суб'ект, канешне ж, калектыўны, так? Вось. Але аутсайдер – гэта не той, хто удзельнік супольнасці. Гэта па-за межамі супольнасці. Нейкі назіраючы чалавек ці прахадзяшчы міма, як мы любім казаць, так? Вось. Але сацыятэхнік унутры. І, дарэчы, вось вярнуцца да таго дамена, які вы будзеце, напрыклад, аналізаваць, ці гэта бізнес, ці гэта нейкі, напрыклад, эканамічны суб'ект, ці нейкая грамадская арганізацыя, ці гэта тыя калектывы, ініцыятывы, якія вы бачыце навокал сябе, у культуры, у тым месцы, дзе вы жывеце, у той геаграфіі, якой вы себе вызначаеце, да, і гэтак далей, вы заўважыце, што сацыятэхнік я пакуль не знайшоў, да, што ён не маштабуецца. Вось гэта, дарэчы, цікава, да, што сацыятэхнік не можа удзельнічаць адначасова там у 100 супольнасцях і быць таким актыўным, да? Ён не можа актыўна быць в рэсурсе ў 100 адначасовых супольнасцях. Гэта цікавая, дарэчы, дылема мультыплікуемасці сацыятэхніка. Ці можа быць, напрыклад, чалавек, які навігуе супольнасць, і гэта навігаваць адначасова шмат арганізмаў. Вось гэта тэма, дарэчы, якую яшчэ можна развіць, да, далей. І паспрабаваць гэта падрэфлексаваць. На мой погляд, невядома. Вось я прывёў нейкія свае назіранні. І таксама, дарэчы, вось гэта абмежаванне свету бізнеса, да, я не адмаўляю сацыятэхніка ў свеце бізнеса, і насамрэч сацыятэхнікі ствараюць гэтыя бізнесы найбольш эфектыўныя, на мой погляд. Але я хачу падкрэсліць, што сацыятэхнік дае магчымасць гэтага, значыць, навігацыю калектыве, пазнання, мадыфікацыі калектыва, перажывання гэтага калектыва. Вось. Але ён не дае магчымасць гэта рабіць вось так, як прадукты на канвееры. Да? Сацыятэхнік не зможа стварыць канвеер са сваёй ролі. Да? І гэта, дарэчы, вельмі важны для мяне момант. Да? Ён, магчыма, заключае шмат этыкі ў сабе, маёй этыкі, да, якую я прыняў як сваю. Але гэты момант дае магчымасць выклік
тым практыкам, якія будуць пасля мяне ісці і спрабаваць гэтыя ўсе супольнасці арганізоўваць. Вядома, кніга пра мікрасупольнасці, я не кажу, вядома, я закранаю розныя ўзроўні супольнасці, але важная база гэта малыя групы, малыя калектывы, умоўна кажучы, некалькі дзесяткаў чалавек, для мяне гэта ўжо мяжа малога калектыва, там дзе ўжо сотні, тысячы ідуць, там ужо гэта ўжо сярэднія, вялікія калектывы, там могуць дзейнічаць іншыя падыходы, якія я не даследаваў, не рэфлексаваў так глыбока і не знайшоў гэтага пэўнай залежнасці, сістэматычнасці. Вось гэту сістэматычнасць я знайшоў у малых калектываў, і таму напісаў гэту кнігу, бо важна было паказаць, так гэта ёсць пэўная логіка ў гэтым, ёсць пэўная заканамернасць. Вядома, я не хачу прыводзіць, напрыклад, супольнасць як такая закрытая мадэль, як у фізіцы, напрыклад, мы можам зрабіць мадэль і палічыць там розныя велічыні фізічныя. Не, гэта не было маёй мэтай. Маёй мэтай менавіта паказаць, што у супольнасці ёсць шмат паўтараемасці. Гэта паўтараемасць можа настаць пры вялікай верагоднасці, і да яе можна быць гатовым. І вось гатоўнасць да гэтай паўтараемасці можа даць і сацыятэхніку, і таму, хто так сябе не называе, пэўнай візіі да упэўненасці ў будаванні. Таму што ўрэшце такая фінальная мэта гэтай кнігі гэта прайсціся па падставам грамадства. Грамадства, мы ведаем, можа існаваць, слова грамадства таксама, дарэчы, дэфіняваць трэба, яно даволі такое размытае, і кожны можа па-свойму бачыць слова грамадства. Але калі казаць, напрыклад, грамадства могуць у сучасным свеце мець сваю дзяржаву, і гэта дазваляе грамадству развівацца ў нейкіх геаграфічных межах, культуры і гэтак далей. І неразрыўна звязана з інстытуцыямі, якія ствараюцца вакол дзяржавы. І грамадства можа існаваць бездзяржаўнае. Вось гэта вельмі такі момант, які часта мы прымінаем. Але мы, як беларусы, маем цікавы досвед. З аднаго боку, мы маем дзяржаву, але з другога боку ідэнтычнасць, якую шмат хто вызначае сябе на індывідуальным пазёме, як беларус, і кажа, я есть частка гэтага грамадства, знаходзіцца ў супрацьлегласці дзяржавы. Гэта значыць, што ёсць грамадствы, якія маюць дзяржаву, якая кааперуецца з грамадствам, а якія маюць дзяржаву, якая не кааперуецца з грамадствам, магчыма, дзейнічае супраць. Але таксама ёсць грамадствы, якія наогул не маюць дзяржаў, і яны неяк сябе ўтвараюць. І вось гэтыя мікрасупольнасці, ўзровень мікрасупольнасцяў, які я прапанаваў у кнізе, гэта і ёсць тыя, назовем так умоўна, цаглінкі, ці нейкія часткі, элементы, з якіх у дынаміцы ствараецца грамадства, якое яшчэ мае, не мае, ці мае са знакам мінус сваю дзяржаву. І гэта што значыць? Гэта значыць, што пачатак грамадства пачынаецца з пэўных арганізацыйных формаў. І гэтыя формы ідуць не сверху, яны ідуць з прыроды будавання гэтых калектываў, з жадання нас, як людзей, як сацыяльных жывёлін, будаваць калектывы, перажываць пэўны прайд, пэўны гонар і годнасць за гэты калектывы, а потым пад уплывам гэтых нейкіх маштабных глобальных працэсаў ствараць больш такія высокія ўзроўні, мега-ўзроўні арганізацыі людзей, як мы там ўжо на такім, назовем так, уяўных супольнасцях, якія аналізавалі там іншыя мысляры, вось гэта imagined communities. Таму мне было важна прамысліць вось гэту падставу, пачаткі, дзе пачынаецца вось гэта грамадства. І я ўпэўнены, што мы, як беларусы, рано ці позна прыйдзем да разумення, што неабходна спачатку адрэфлексаваць і будаваць самы базавы ўзровень і толькі пасля будаваць глобальны ўзровень. Таму што, на жаль, мы бы сталі прыціснуты гэтым глобальным узроўнем, метаўзроўнем. І метаўзровень часта можа кантралявацца праз іншыя грамадствы. Таму вось гэта ініцыятыва, якая паўстае, напрыклад, у кожнага маладога чалавека, калі ён будуе свой першы калектыў, нават сваю першую футбольную каманду, якая можа існаваць
2 тыдні, а можа 2 гады, а можа 20 год існаваць. Гэта ёсць та спроба самаарганізавання у супольнасці, да? У арганізаванні сябе з іншымі людзьмі і пошук агульнага. Да? Гэта агульнае, ну, вядома, я класіфікацыі прыводзіў, можа быць, на розных узроўнях, але гэта незалежна, што хто каму казаў. Да? Гэта то жаданне чалавека рабіць нешта супольна з іншым чалавекам. Вось. І на мой погляд, вось гэта разуменне гэтага працэса дазваляе нам мысліць больш шырока і глыбока, бачыць грамадства не толькі праз там інстытуты палітычныя, якія функцыянуюць ці не функцыянуюць, ці нейкія глобальныя там глобальных лідараў ці гульцоў, а бачыць грамадства праз пэўную агенцыю кожнага, хто сябе вызначыў, праз агульную практыку, праз агульны лёс, да, праз нейкія агульную сітуацыю, вось, ці агульны выклік. І гэта дае нам як бы вось гэта адчуванне тое, што мы можам змяняць сябе, да, у гэтым калектыве, мы можам уплываць на гэты калектыў і мы можам як бы будаваць далей. А мадэлі, ўжо глобальныя мадэлі, можа гэта тэма наступнай кніжкі ці іншых даследчыкаў ці іншых практыкаў, да, якія гэта хочуць рабіць, ці спрабуюць рабіць. Вось. Адзінае, што адрэфлексаваць грамадства, якое можа існаваць без дзяржавы, варта. І шмат гістарычных прыкладаў было, ёсць, да, і іх, магчыма, варта даследаваць, да, больш глыбока. Іх даследуюць, вядома, але вось гэта связанасць да глобальнага ўзроўню і лакальнага, яна будзе толькі тады, калі лакальны, малы, мікраўзровень будзе з'яўляцца суб'ектным, потому што звязваць суб'ект і не суб'ект немагчыма. Можна звязаць толькі два суб'екта. І гэта асноўная максіма, да? Што толькі калі малыя групы будуць усведамляць сябе суб'ектамі, яны змогуць дамовіцца, потому што дамовіцца могуць толькі два дарослых чалавека, да? Якія разумеюць свой суб'ектнасць. Гэта значыць, умоўна кажучы, на мове права гэта разуменне сваіх правоў і абавязкаў, да? Але ну, калі больш шырока на разуменне вось гэтай сваёй аўтаномнасці, да, эмансіпаванасці, да, вось гэтага і агентнасці вось гэтай, да. Ну, таксама ў кнізе я гэта ўсё апісваю, да, як малы калектыў, малая група становіцца дарослай, становіцца суб'ектам і можа апеляваць, дамаўляцца, а праз дамову ствараюцца вось гэтыя вялікія грамадства, да. Вядома, дамова можа быць добраахвотнай, можа быць прымусовай. Я бы хацеў, каб гэта былі добраахвотныя дамовы, да. Вось, і таму гэта кніга можа быць для тых, хто хоча будаваць супольнасці праз такі арганічны падыход, да, і праз усю кнігу ідзе вось гэта думка, што супольнасць гэта жывы арганізм, які мае свой пачатак і мае свой канец. На шчасце, калі знікаюць супольнасці, людзі застаюцца. У нас ёсць, як бы, як у тых камп'ютарных гульнях, магчымасць ствараць новыя супольнасці. Вядома, гэта не так да бясконцасці, як у камп'ютарных гульнях, але некалькі спробаў у нас ёсць, да? І з кожнай новай спробай мы становімся больш абазнанымі, робім, магчыма, менш памылак і дазваляем гэтаму арганізму пражыць больш. А чым больш арганізм пражыве, тым больш ён зможа раскрыць свой патэнцыял, да? Патэнцыял гістарычны, патэнцыял інтэлектуальны, вось, такі перфарматыўны патэнцыял таксама. Гэта тое, што варта улічыць. Так, што яшчэ дадаць? Ну, я збольшага так распавёў. Вядома, калі будуць пытанні, вы, канешне же, пішыце мне. Мяне можна знайсці ў сацыяльных сетках. Я буду рады пытанняў. Пагугліць мяне вельмі лёгка знайсці, таму карыстайцеся гуглом, каб гэта знайсці. Таксама вось я зноў уключу гэты тытул, што вось тут, дарэчы, можна не карыстацца гуглом, можна зайсці на гэту старонку і перайсці там усе мои сацыяльныя сеткі, да. Пішыце пытанні, калі яны будуць тычыцца тэмы, я абавязкова адказваю. У меня ёсць магчымасць гэта рабіць. Ну і спрабуйце, смела будуйце, да, смела будуйце нейкія свае арганізмы, да, сацыяльны арганізм. Засяляйце гэты лес,
разнароднасць, гэта разнабаковасць, розныя падыходы ў будове, яны будуць ствараць біёразнароднасць или сацыяльную разнароднасць, да, і такім чынам магчыма будзе будаваць штосьці ўстойлівае, да, і стойлівую такую сацыяльную экасістэму грамадства, да. Вось гэты лес, гэта грамадства, супольнасці гэта тыя арганізмы, да, мы ведаем раслінныя арганізмы, розныя жучкі, там птушкі, пазваночныя таксама арганізмы, да, ну, умоўна кажучы, з гэтай супольнасці яны там все могуць мець месца, да, реалізоўвацца праз гэтыя арганізмы. Такое. Кнігу, конечно же, я закликаю зноў вас, да, набывайце мою кнігу. Вось яна выглядае так, яна вось даволі тоўстая. Я непасрэдна яе рассылаю, таму калі будзе штосьці дойдзе ці хутка, ці не хутка, заўсёды можна запытаць у мяне. Электронная версія таксама даступная на Buy Me Coffee. Аплачвайце, я атрымліваю паведамленне і адпраўляю. Буду электронныя кнігі адпраўляць праз, не ведаю, кожныя там тыдзень ці два, а папяровыя, ну, як толькі прыйдзе, зберу пачку і адпраўлю. У Польшы можна карыстацца гэтым імпостам, мне так лёгка гэта робіць. Рыхтую пачку, адпраўляю у бліжэйшы пачкамат. І праз некалькі дзён кніга ў вас. Ну, з гэта збольшага тое, што я хацеў сказаць. Я не ведаю, больш шмат я імправізаваў. У сэнсе такога строгага плана ці скрыпта я не рабіў абсалютна. Я паспрабаваў захапіць і гісторыю кнігі, і пэўную, як чытаць гэту кнігу, і захапіць таксама вось гэту ролю сацыятэхніка, гэтай ролі, якая для мяне важна не толькі таму, што я сацыятэхнік, так, а таму, што гэта можа стаць цікавым накірункам у развіцці веды пра грамадства на вельмі базавым узроўні. Там, дзе яшчэ лічба, можа быць, не смогла дайсці, а можа не сможа, можа быць, гэта не фармат лічбы. Такое. Ну і жадаю вам будаваць супольнасці, нават не будаваць, а гадаваць супольнасці. Будаваць можна, канешне, але розныя могуць быць эфекты. Дарэчы, вось апошняя гісторыя, скончыў глядзець такі польскі серыял невялікі яшчэ з часоў гэтага ПРЛ-а, вось камуністычных часоў, альтэрнатывы 4, і там адзін чалавек спрабаваў будаваць супольнасць. І яна нібыта вельмі прыгожа выглядала. Але сутыкнуўся з гэтай праблемай мыслення супольнасці тым, што фізічны складнік супольнасці і інтэлектуальна не былі злучаны. Вось, і што ў выніку выйшла? Ну, канешне, вы глядзіце гэты серыял, але ў гэтым серыяле вельмі добра раскрываецца вось гэта дынаміка з калектыву, які даволі такой насычаны, там некалькі дзесяткаў людзей. І ж чаму урэшце такі фінал, як такі, да? Гэта таксама цікава і для сацыятэхнікаў у тым ліку. Ну, у мяне ўсё. Вам добрых выходных. Глядзіце, падпісвайцесь на мой канал. І, вядома, ну, пагружайцеся ў супольнасці. Всё, всім пакуль. Убачымся. Яшчэ. Будзе яшчэ некалькі, я думаю, офлайн прэзентацыі в Варшаве і, магчыма, ў іншых гарадах. Таму сачыце за маімі паблікамі, і там можна гэта ўсё будзе пабачыць і завітаць, убачыцца ў рэале. Я думаю, што гэта таксама цікава. Можа, вы зададзіце смела свае пытанні, ну і мы сможам мець глыбокую размову. Всё, пакуль.